Ён жыве, наш Пан паверце, хоць прайшоў праз браму смерці, збаўцу вывелі з грабніцы, Божа сіла, аллелуя, збаўцу вывела з грабніцы, Божа сіла, аллелуя, откупіў Христос Адама, і ўвесь род людскі так само, адчыніў нам брамы неба, збаўца свету, аллелуя, адчыніў нам брамы неба, збаўца свету, аллелуя, праз тваё з мёртвых паўстанне, дай грахоў нам дараванне, каб з табой жыць вечна, Пане, аллелуя, аллелуя, каб з табой, аллелуя, аллелуя, Ён жыве, наш Пан паверце, хоць прайшоў праз браму смерці, збаўцу вывела з грабніцы, Божа сіла, аллелуя, збаўцу вывела з грабніцы, Божа сіла, аллелуя. У ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Amen. Пан з вами. I z duchem Twoim. Пан з мертвых паўстаў, як прадказаў, дык будзем усе радавацца і весяліцца, бо Ён валадарыць навекі. Аллилуйя. Распачынаем, дарагія браты і сёстры, гэту святую імшу у панядзелак у актаве Пасхі. Трываючы у радасці з мёртвых паўстання Пана, самой Пасхі, радуемся і дзелімся гэтай радасцю з нашымі бліжнімі, дзелячыся і паказваючы і сведчаннем, і прыкладам, што Бог, Ён уваскрос, што Ён пайшоў да нябеснага Айца, каб заступацца за нас, каб прыйсці ў сваёй паўторнай хвале дзеля нашага адкуплення і нашага збаўлення. Таксама сёння з раніцы стала вядома, што сёння па сваю ўзнагароду да неба адышоў наш папа Францішак. У сваіх малітвах будзем маліцца за яго, дзякуючы Пану Богу за дар асобы папы Францішка, спачатку як святара, пазней як біскупа, як кардынала і ў канцы канцоў як наступніка Пятра Апостала. Гэтая святая імша адпраўляецца ў інтэнцыі падзякі Пану Богу Маці Божай за пражытых 80 гадоў ад Алёйзага Каспіровіча з просьбай аб Божым благаслаўленні, апецы Маці Божай, дароў Духа Святога, апекі Міхала Арханёла, ласк, здароўя душы і цела на дальнейшыя гады яго жыцця, просіць за сябе, за жонку, за дзяцей і за ўнукаў. А цяпер станем у праўдзе і вызнаем, што мы з'яўляемся грэшнымі і слабымі, каб мы маглі годна удзельнічаць у гэтай найсвяцейшай ахвяры. Спавядаюся Богу Всемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі думкаю, словам, учынкам і занядбанням. Моя вина, моя вина, моя вельмі вялікая вина. Таму прашу найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых,
и вас, браты и сестры, помолиться за меня, да Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог усемогутный, отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вічного. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami. Chwała na wyżyniach Bogu, A na землі спокой, людям доброї волі. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, теля великой хвалы Твоей. Panie Boże, Bogotarunia Niebesny, Boże Ojcze Wszechmogutny, Panie Synom Pasji Narodnym, Jezu Chryste, Panie Boże, Baranku Boży, Synie Ojca, jaki wiaresz na siebie graki świetu, zmiłuj się nad nami. Jaki wiaresz na siebie graki świetu, przyjmij malenie nasze. Jaki siedzisz prawa Ojca, zmiłuj się nad nami. Bo tolki Ty święty, tolki Ty nasz Pan, tolki Ty najwyższy, Jezu Chryste, z Duchem Świętym uchwalenie Boga Ojca. Amen. Молимся. Боже, Ты неспымно помножаешь просход детей Твоего Костела, да поможи Твоим верным добросумленно выполнять христианские обовязки, які усклав на їх прийняти з вірою сакрамент, проспана нашого Єсуса Христа, Твоего Сина, який з Тобою живі водарить у єдності Духа Святого, Бог праз усі веки вечные. Читание книги Деяў апостолаў. У дзень Пятидесятницы устаў Пётр разом з 11 і прамовіў моцным голосам да іх: «Мужы Ізраіля, выслухайце гэтыя словы. Езус з Назарету быў мужам, якога Бог паказаў вам у сіле цудаў і знакаў, што Бог учыніў праз яго сярод вас, які самі ведаеце. Вызначаная воля і прадбачанне Божае выдала яго, а вы, укрыжаваўшы рукамі бязбожных, забілі яго. Але Бог уваскрасіў яго, вызваліўшы ад мукаў смерці, бо немагчыма было, каб яна трымала яго. Давід жа гаворыць пра яго: «Я заўсёды меў Пана перад сабою, бо ён праваруч мяне, каб я не пасхіліўся. Таму усцешылася сэрца маё, і ўзрадаваўся язык мой, і цела маё будзе спачываць у надзеі. Бо не пакінеш душы маёй ад хлані, не дасі святому Твайму убачыць тленне. Ты даў мне пазнаць дарогі жыцця, Ты напоўніш мяне радасцю перад абліччам Тваім. Мужы і браты, дазвольце мне сказаць вам адкрыта пра патрыярха Давіда, які памёр і пахаваны, і магіла ягоная знаходзіцца сярод нас па сённяшні дзень. Будучы ж прарокам і ведаючы,
што Бог прысягнуў яму пасадзіць на ягоным троне патомка ягонага. Ён прадбачыў і казаў пра воскрэсенне Хрыста, што не засталася душа яго ў адхлані, і цела ягонае не ўбачыла тлення. Гэтага Ісуса воскрэсіў Бог, чаму ўсе мы сведкі. Вось узнесены правіцаю Бога, і атрымаўшы ад Айца абяцанне Духа Святога, Ён выявіў тое, што вы бачыце і чуеце. Гэта Слова Божие. Дякуємо Пану Богу. Захавай мяне, Божа, бо на Цябе спадзяюся. Захавай мяне, Божа, бо на Цябе спадзяюся. Захавай мяне, Божа, бо на Цябе спадзяюся. Сказаў я Пану, Ты мой Пан, Пан частка спадчыны маёй і келіха майго. Ён лёс мой трымае. Захавай мяне, Божа, бо на Цябе спадзяюся. Благословляю Пана, які даў мне параду, бо нават начамі вучыць мяне маё нутро. Пан заўсёды маю перад сабою, бо Ён праваруч мяне, я не пахіснуся. Захавай мяне, Божа, бо на Цябе спадзяюся. Таму радуецца маё сэрца і весяліцца душа, і цела маё будзе спачываць бяспечна, бо не пакінеш душы маёй у адхлані і не дасі святому Твайму убачыць тленне. Захавай мяне, Божа, бо на Цябе спадзяюся. Ты дарогу жыцця мне пакажаш, паўната радасці перад Табою, вечнае шчасце праваруч Цябе. Захавай мяне, Божа, бо на Цябе спадзяюся. Радаснае свята пасхальная хвяры, верныя прыносяць праслаўлення дары. Адкупіў авечак Христус наш бязвінны, паяднаў зайцом нас, змыў грахі правіны. У баі вялікім смерць жыццё сустрэла, хоць памёр, усё ж ён валадарыць смела. Адкажы, Марыя, што бачыла ў дарозе, уваскрос жывы ён, годзе быць трывозе. Гэтаму анёлы сведкамі там сталі, толькі палатно ды вопраткі ляжалі. Уваскрос ужо Христус, Бог мой і надзея, месцам жа спаткання будзе Галілея. Сапраўды уваскрос ён, гэта цуд праўдзівы, смерці пераможца, будь жа літасцівы. Аллелуя, аллелуя, аллелуя. Вось дзень, які Пан учыніў, будзем радавацца ў ім і весяліцца.
з вами. и с Духом Твоим. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Matwieja. Хвала Тебе, Panie. У той час жанчыны, хутка адышоўшы ад магілы, са страхам і вялікай радасцю пабеглі паведаміць вучням ягоным. І вось Езус, выйшаўшы ім насустрач, сказаў: «Вітайце!» Яны ж, падышоўшы, абнялі ягоныя ногі і пакланіліся яму. Тады кажа ім Езус: «Не бойцеся, ідзіце, паведомце братам маім, каб ішлі ў Галілею, там мяне убачаць». Калі яны былі ў дарозе, некаторыя з варты прыйшлі ў горад і паведомілі першасвятарам пра ўсё, што сталася. Тыя сабраліся са старэйшынамі, параіліся і далі жаўнерам даволі шмат сярэбранікаў, кажучы: «Скажаце, што вучні ягоныя прыйшлі ўначы і выкралі яго, калі мы спалі. І калі гэта дойдзе да вушэй намесніка, мы пераканаем яго і ўратуем вас ад непрыемнасцяў». Яны ж узялі сярэбранікі і зрабілі так, як іх навучылі. І разнеслася чутка пра гэта сярод юдэяў аж да сённяшняга дня. Гэта слова Пана. Хвала Тебе, Христе. Умілавану Христе Пану, брати і сестри, триваючи у радості Пасхи, у радості з мертвих повстання Єсуса Христа, і сьогодні на, скажем так, другий день святаў Касцёл Маці фактично може ставити нас у такий тупик, у який ми чули про гэта у Євангелії, що як гэта можа быць, што усе тыя жаўнеры, якія мелі начную варту пры гробе Пана Єсуса Христа, узяўшы хабар, маглі расказаць пра тое, што з мёртвых паўстання Єсуса Христа не было, што ўсё гэта чуткі, і тым больш гэтым жаўнерам паверылі і вераць аж да сённяшняга дня. Перакопа Євангелія паводле Мацвея сённяшняя пачынаецца з, скажем так, з некалькі такіх супрацьстаўленняў на фоне зместа. Першае звяртае нашу увагу на жанчын, якім аб'явіўся ўваскрослы Єсус Христос. Другі мае такі псіхалагічны партрэт адкупленых ахоўнікаў магілы. Прысутныя жанчыны у такім важным урокі Святога Пісання сведчаць пра спецыфіку і арыгінальнасць хрысціянства. Сёння тэалогія, навука пра Бога прапануе шэраг аргументаў, якія паказваюць на боскае паходжанне рэлігіі Хрыста. Адным з іх з'яўляецца выключна добрае станаўленне Пана Езуса да жанчын і дзяцей. У іншых суседніх культурах і рэлігіях не было такой увагі да жанчыны і да дзяцей, за якую падкрэсліваў сам Єсус Христос, гаворачы пра тое, што такі прыклад добра нам вядомы, што не забараняйце дзецям прыходзіць да мяне.
І тое, што Езус сябраваў з сёстрамі Мартай і Мар'яй. Уваскрослы Езус Христус скіровуе да іх словы вітання. Вітаю вас. Гэтае вітанне сведчыла аб блізкасці таго, хто вітаўся, і, безумоўна, сведчыла пра тое, таксама, што жанчыны, яны абдымаюць ягоныя ногі і схіліліся перад ім. Гэта знак поўнай пакоры. Пакора – гэта праўда пра сябе і адначасова бязмежна адкрытасць на Езуса, які ён ёсць, а ён ёсць праўда. Адказам на гэты мужны жэст пакорных жанчын стаў Езус Христус, які скіраваў да іх: не бойцеся. І гэта паказвае пра тое, што Езус, ён прыйшоў на гэты свет не толькі для выбраных, не толькі менавіта для мужчын, бо самі добра ведаем, што у тыя часы і ў той культуры жанчына і дзеці, яны фактычна нічога не мелі ніякага ўплыву ў грамадстве. А Езус Христус паказаў пра тое, што кожны чалавек, не гледзячы на пол, не гледзячы на ўзрост, ён з'яўляецца унікальным на тым, што кожны з нас, ён створаны быў на падабенства нашага Бога Айца. Таксама Езус Христус праз гэты жэст, тое, што жанчыны пакланіліся, схіліліся перад ім і абнялі ягоныя ногі, ён паказвае для кожнага з нас, як часам нам не хапае кожнаму у штодзённасці гэтай пакоры, праўды перад усім пра саміх сябе. І таксама адначасова нам не хапае кожнаму з нас адкрытасці на Пана Езуса, які ёсць праўдай пра самога сябе, праўда пра нас усіх, праўда пра тое, кім я з'яўляюся на самой справе. Бо як лёгка мы ў сваім жыцці, выходзячы на вуліцу, у розных кампаніях, мы з'яўляемся аднымі, а перад Богам мы другія, у хаце трэці іншыя. І таму, дзякуючы, напэўна, пакоры, гэтай праўдзе, у гэтай праўдзе мы можам пазнаць саміх сябе, усе нашыя сільныя стороны, як і слабыя стороны. Другая частка сённяшняга Євангелія паказвае нам пра тое, ідзе гаворка пра тое, што жаўнеры, якія ахоўвалі магілу Езуса, яны былі прысаромленымі, бо як гэта сталася, што яны, рымскія салдаты, яны, калі пачаўся землятрус, яны спалохаліся і пакінулі месца. У тыя часы, безумоўна, гэта каралася фактычна трыбуналам, а тут яшчэ і знікла цела Езуса Хрыста. Безумоўна, у гэтым Езус паказвае ворагаў свайго ўваскрасення і таксама усіх тых, хто сваё жыццё падмацоўвае хабарам, несправядлівасцю. Жаўнеры
у якія ўзялі шмат грошай, як паказвае евангеліст Мацвей, яны сталіся нявартым салдацкага духа, і таксама яны сталіся харабнікамі. І, на жаль, першасвятары, якія павінны былі захоўваць Божы закон, яны аказаліся гаспадарамі хлусні. І, на жаль, праз гэтую хлусню не толькі тады, але таксама і сёння, калі мы часта хлусім і жывем у хлусні, гэта замаскоўвае наш дух. І, мае дарагія браты і сёстры, хлусня ці чутка пра тое, што цела Пана Езуса было выкрадзена яго вучнямі. Бо, безумоўна, сапраўды ходзяць па сённяшні дзень. У дыскусіях пра ўваскрасенне, як правіла, хрысціяне маюць справу з гэтай магчымасцю, каб даказаць яе абсурдальнасць. Але, гледзячы на ваколны свет вакруг нас, які ён ёсць, трэба сапраўды сказаць, што чуткі пра тое, што Езус не ўваскрэс, яны часта вельмі падмацоўваюцца з стараны навукі і не толькі з слоў габрэяў, але таксама і ўсіх народаў. Аднак гэтая дыскусія аб магчымасці або немагчымасці паўстання з мёртвых, у ім няма ніводнага з навуковых меркаванняў наконт турынскай плашчаніцы, велюму з Аўеда або тунікі з Артанджэя, і ў сувязі з чым навукоўцы павінны прыйсці да высновы, што гіпотэза ўваскрашэння, хоць яе эмпірычна немагчыма даказаць, з'яўляецца адзіным тлумачэннем знакаў на знаходзячаных рэліквіях. Адмова ад праўды пра ўваскрасенне, на жаль, мае тыя ж самыя матывы, якія прысутнічаюць у тэксце для разважанняў. Жаданне ўлады, чалавечы гонар, які грашыма ліквідуе пагрозлівы добрую навіну пра смерць Езуса Хрыста за нашы грахі і пра яго ўваскрасенне з мёртвых. Уваскрасенне Езуса Хрыста не патрабуе тых, хто сумняваецца ў яго магчымасці. Задацца пытаннем аб праўдзе сведчыць тут, ці увогуле ёсць магчымасць абудзіцца ад сну смерці. Ворагі, непрыяцелі Хрыста – гэта тыя, хто добра разумее, што прызнанне праўды ўваскрасення прымусіла б іх цалкам змяніць сваё жыццё. П'едэсталы ўлады, якія будаваліся дзесяцігоддзямі, мусілі б саступіць месцы збаўцы, узнесенаму на крыжы. Што чалавек можа прапанаваць перад абліччам таго, хто ёсць дарогай, праўдай і жыццём, светам свету, ежай для вечнага жыцця, жывою вадою, якая наталяе усялякую смагу і мірам. Кожны сумленны і дастаткова сціплы чалавек павінен усклікнуць: «Пане, я хачу быць тваім сябрам,
Я хочу идти за Тобою. Я хочу Тебе слухать и Тебе переймать. И тут треба сумленно стверджать, что человек без Бога не может уладковать ни свет, ни свое життя, ни життя сусіда, ни життя своих детей. И так само повинна быть покора, каб признать, что я так само не знайду шляху до счастья, до самого себе, коли я буду у рабстве греху и смерти, коли мое життя будет без Бога и полное хлусни. Да Бога, який уваскрасив з мертвих свого Сина і клича нас до нового життя, узнесем супольные молитвы и просьбы. Молимся за святый Костел, каб невспынно обновлял свою веру у правду с мертвых повстания. Тебе просим. Молимся за християнов, каб поляпшение добробыту не зробило их объяковыми до голоса Пана Иисуса. Тебе просим. Молимся за тых, кто и сегодня повинен працаваць, каб так само и они спознали радость и спокой у воскреслого Христа. Тебе просим. Молимся за усіх охрещених і так само за усіх тих, хто рихтується до прийняття хресту, каб їх духовна перемена принесла добрий плон у їх житті. Тебе просим. Помолимся за усіх християнів, каб зрозуміли вартість прийняття святої комунії у своїм житті. Тебе просим. Помолимся у інтенції этой святой імши, як подяка Пану Богу, Маці Божій, за прожитых 80 годов от Алойза Каспировича с просьбой о Божьем благословении Пецы Маці Божій, заступницы святого Михаила Арханьова, ласк, здоровья души и тела на дальнейшие годы его життя, просит за себе, за свою жонку, детей и внуков. Тебе просим. Слухай нас, Пане. Помолимся об житті вечном для святого памяти Папы Франтишка. Тебе просим. Слухай нас, Пане. И помолимся за нас тут собраних каля алтара Пана, каб удел у таємниці смерти из мертвых повстаний Иисуса наполняла наше життя спокоем и Божьей радостью. Тебе просим. Боже, Ты у своей любови послал Своего Сына, каб про свою смерть Он поєднав человека с Тобою, удели нам ласку тривалого счастья и вечной радости у небе, разом с Твоими святыми, праз Христа Пана нашего. Аллилуйя, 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 аллилуйя. День полный радости настал, Христос живый из гробницы встал, из мертвых повстания прикладал. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Радуемся, живе наш Пан, за наші вини окуп дан, скончився вже неволі стан.
Alleluja, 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 Alleluja. Молитесь, браты и сестры, как мою и вашу я хвяру принял Бог Отец Всемогутный. Нехай Пан Бог прийме хвяру с рук Твоих на прославление и хвалу имя Своего, а так само на користь нам и всему Костелу Святому. Всемогутный Боже, прими ласкаво дары Твоего народа и ученика, подроджены праз веру и рост. Мы досягнули вечного счастья, праз Христа Пана нашего. Amen. Пан з вами. И с Духом Твоим. Угору серці. Узносим их до Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Годно это и справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і спавенна, каб мы Цябе, Пане, заўсёды славілі, а асабліва ў гэты час больш урачыста вывяшчалі Тваю хвалу, калі Христус быў ахвяраваны як наша Пасха, бо Ён сапраўднае ягнё. Ён узяў грахі свету і сваёю смерцю перамог нашую смерць, вярнуўшы нам жыццё праз сваё з мёртвых паўстанне. Таму адкупленае чалавецтва ва ўсім свеце радуецца ў васкрасенню Хрыста, а хоры анёлаў разам з імі святымі спяваюць Табе гімн хвалы, няспынна ўсклікаючы. Святый, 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 Пан Бог всемогутный, небо и земля полные хвалы Твоей. Осанна на вершинах, благословленный Той, кто приходит в имя Пана. Осанна на вершинах. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добровольно выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Твою, Пане Езу, вызнаем Твое воскресение и чакаем Твоего прыцця ў хвале. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстанне Твоего Сына,
Ахвяруем Тебе, Пане, хлеб життя, келих збавлення. Дякуючи, что учини нас годными стоять перед Тобою, служить Тебе. Покорно молим Тебе, каб усіх нас, приймаючих тіло і кров Христа, Дух Святий собрав у одно. Пам'ятай, Пане, про костел Твой розсіяний по усім світі, удосконали його у любові, разом з нашим біскупом Владимиром і усім духовенством. Пам'ятай так само про братов і сестер наших, які поснули у надію на воскрешення, і про усіх, хто Твої ласки одійшов з цього світу, і дозволь їм убачити світло обличчя Твоєго. Просим Тебе, змилуйся над усіми нами, каб ми заслужили удел у житті вічним, у єдності з Найсвятейшей Богородицей Панною Марією, со святым Юзефом ее бранником, со святыми апостолами и усими святыми, якие спрадвеку подобалися Тебе, каб з ними мы хвалили и прославляли Тебе, про Сына Твоего, Иисуса Христа. Прас Христа с Христом и у Христе, Тебе, Боже, Отче всемогутный, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, праз усе веки вечные. Амен. Называемся детьми Божьими, ими з'являємся, тому осмеливаемся казать. Ojcze nasz, który jest u niebie, святися imię Twoje, przyjdź благодарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас в спокусу, але збав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злого, дай ласкаво супокою дні наші, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были заусюди вольны от греху и захованные от усілякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и Христе Збавцы нашего Иисуса Христа. По Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавый сходно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, яки живешь и владариш на веки вечные. Amen. Супокой Пана нехай заусюди буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою. Baranku Boży, jaki bioresz na siebie grzechy światu, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, jaki bioresz na siebie grzechy światu, zmiłuj się nad nami. Baranku Boży, jaki bioresz na siebie grzechy światu, одари нас спокоем. Ось баранок Божий, ось той, хто бере на себе грехи світу, благословлено покликаний на вечеру ягоную. Пані, я не вартий,
каб ты увайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя. Alleluja,
Помолимся. Просим Тебе, Боже, нехай пасхальные сакраменты наполнят наши души лаской, как мы стали годными Твоих даров, бо Ты привел нас на шлях вечного збавления, праз Христа Пана нашего. Дякуємо всім за супольную молитву. Мои дорогие браты и сестры, припоминаю, что мы триваем у новенні перед неделей Божьей милосердности, тому, что дня маем оказию, как удельничать у этой новенні. У 15 годин кожного дня, уключно у наступну неділю, так само буде у 15 годин дня, у годину милосердности буде вяночок до Божьей милосердности, новенна и святая имша об Божьем милосердности. Усіх охотних запрошаємо. І так само традиційно уже, напевно, несколько годов існує така традиція у нашій парафії, що є ночне чування і чування перед виставленим Паном Єсусом. Тому охотних запрошаємо. Адорація почнеться у суботу після вечірньої святої імши і буде длитися аж до вечірньої, на протягу ночі і дня наступного, і закінчиться перед святою імшою вечірньою у неділю перед 19:00. Тому усіх охотних, жадаючих, хто хоче присвятити час Пану Єсусу у Найсвятішому сакраменті, то просим записатися у канцелярії, бо є ще вільне місце. На сьогоднішній вечір прийміть з віри Боже благословення. Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай вас благословить Бог Всемогутний, Отець і Син і Дух Святий. Амен. Идите у сопокои Христа, Аллилуйя, Аллилуйя. Дякуем Пану Богу, Аллилуйя, Аллилуйя. Христос Пан, повставший з гробу, Аллилуйя, Аллилуйя. Радость дал своему народу, Аллилуйя, Аллилуйя. Дал життя без шкодування, Аллилуйя, Аллилуйя. Деля грешних ратування, Аллилуйя, Аллилуйя. Дал життя без шкодування, Аллилуйя, Аллилуйя. Деля грешних ратування, Аллилуйя, Аллилуйя. В этот день радость одина, Аллилуйя, Аллилуйя. Прославляй Божого Сына, Аллилуйя, Аллилуйя. Богом Троицы вызнаваемо, Аллилуйя, Аллилуйя. Честь и хвалу отдаваемо, Аллилуйя, Аллилуйя. Богом Троицы вызнаваемо, Аллилуйя, Аллилуйя. Честь, хвалу отдаваемо, Аллилуйя, Аллилуйя. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało Pana naszego Jezusa Chrystusa. Niechaj będzie pochwalony przenajświętszy sakrament, prawdziwe ciało i krew Pana naszego Jezusa Chrystusa.
teraz i zawsze i na wieki wieków. Amen. Święty Michale Archaniele, broń nas w walce przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha, bądź nam obroną. Niech go Bóg pogromi, pokornie prosimy. A Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz krążą po świecie, mocą Bożą strąć do piekła. Amen. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen.